Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю всіх вас, шановні сестри і брати. Вітає вас голос душі. Щоб наш голос єднався з вашим голосом, щоб ми тим самим сумісно разом славили Всевишнього. І менавіта під опікою слуги Божого Едварда Войніловича сьогодні ми протягуємо нашу зустрічу з вельми відомим всім вам кінорежисером, письменником Владимиром Орловим Олександровичем, якого сердечно вітаємо і будемо розважати далі нашу таку задуму, життя, діяльність Едварда Войніловича. Сердечно вітаю вас, шановний Владимир. Ну, я хотів у скарбонку ведаў пра яго дадаць яшчэ вось што. Мы гэтага яшчэ не краналі з вами. Войнілович в чине статского советника, вельми посада великая у царской России, награжден орденами Владимира, Анны, Станислава, а увогуле 14 узнагарод яго было. Далей. Доверие выборщиков. Ён 35 год до 19-го гоноровый суддя Слуцкага павета. Это ж выборная посада, выборная, яго народ выбирал. Далей. Ён сябра, член всех 3 державных дум. Высший орган у царской России – Державная дума. Далей. Ён матэрыяльна падтрымлівае беларускія зямляцтва ў Санкт-Петербургу і ў Вільні. Более того, ён фінансуе першае нацыянальнае выданне «Заглядне сонца ў наша ваконца». Укладвае свае грошы туды, каб народ прасвяшчаў і чытаў бы гэтае ўсё. Более того, ён пабудаваў у Слуцку першую гандлёвую навучэльню. Дарэчы, гэтая пабудова захавалася па сяе, стаіць гэта ўсё. Ну і, канешне, галоўнае, мне здаецца, гэта то, як ён ставіўся да усіх рэлігій, якія вось у нас у Беларусі тады існавалі. Ну, я упершыню ад вас, Уласлав Матвеевич, пачуў такое слово экуменізм. Можа, вы расскажете, што Войнілович конкретно рабіў? Слухаючи шановного спадара Владимира, сапраўды так показує, виносить на святло, на гора, як говориться, сапраўды гэтыя заслуги Едварда Войніловича перед державою Росії, Білорусі і свого народа. І певно, здається, на таким уздимі, на таким верховку державних таких узровнів, так? І чоловік, який не, пробачте за слово, не вивітрив вірою, то, що йому матуля, батьки в дитинстві привили, виховували. А мог би, поглядіть, кольки в нас сьогодні на різних узровнях, великих, справді, і слава Богу, людей, а ані в церкву, ані в костьол, ні в синагогу, ні в мечеть. І ось вам приклад Войнілович. Так, поглядіть, 19 століття. Войнілович. Угу. Така, здається, сьогодні ми маємо, справді, технологічно, таку розкритість, телебачення, інтернет, комп'ютери і так далі. Чоловік наповнений, може, має право десь, як сказати, чуть-чуть гублять віру, бо настільки це все захопляє. Тоді цього не було настільки, але однаково
багацце слава яна заўсёды чапляецца чалавека любога. І калі чалавек выхаваны, ён валодае, як сказаць, як гаворыцца, трэба мець грошы ў кішэні, а не в сэрцы. То есть не захварэць на захланнасць і так далее. І слава таксама, яна павінна быць у нас, якой мы валодаем, але не якая бы нас вяла. Мы павінны кіраваць ёю. І тут я адказваю на ваше пытанне, экуменізм. Тыя часы, да, сярод духавенства, асабліва рыма-каталіцкага, екумена, ойкомена, адзінства. Это яно трывала, але не было так увыпуклена, показана, як менавіта ў наш час, калі столькі праблем паміж рознымі рэлігійнымі цячэннямі, і паўстала гэта менавіта экуменічнае движение, рух. Але гэтага няма ў Беларусі супраць этого. У Беларусі усе рэлігіі, усе канфесіі цяпер сёння досыць так спакойна Гаворачы паціху, дзякуючы Вайніловічу. Канешне, канешне. Яго духу, які натхніў, дух якого цяпер трывае. І паглядзіце, як ён выказвае, таксама вы яшчэ так дастанеце, што в нашым родзе ніколі не было такого антаганізму, мяне хварэлі, што супраць іншых веравызнанняў, рэлігій. Мы былі талерантнымі, таму што наш род распачынаўся праваслаўным, уніяцкім, грэка-каталіцкім, каталіцкім. Это не азначае, што ўсе перайшлі ў каталікоў там, ці грэка-каталікоў. Розныя і так і трывалі род Вайніловічаў. І вось, што Вайніловіч ўсё жа захаваў сабе вось гэтае разуменне, што трэба дапамагаць праваслаўным, будаваць церквы. Вось тут я хочу дадаць, што у Макранах, у яго вёсцы, там таксама быў яго, ну такі, ну не палац, а сядзіба, такая сядзіба была. І там была праваслаўная царква, якую пабудавалі яго продкі, калі былі праваслаўнымі. Гэтую царкву Георгіўскую аднавіў, і яна існавала до 22-го года, пакуль ужо так новая савецкая ўлада не закрыла гэтую царкву. І потым там быў калгасны склад нейкі, а потым электрастанцыя ці рухавікі, якія затрасалі ўсё, і рухнуў дах, сцены сталі таксама. А неўздалёк быў касцёл, які ён таксама узнавіў. Яму і на то былі грошы, і на то былі грошы. І менавіта ў Макранах гэты касцёл, бо царква на ўзгорку, такая даліна, і касцёл на ўзгорку. Вось такая, ну, раўнавага такая. Ландшафт велічны на сёння, там прырода такая. І вось касцёл, дзе таксама руіны, але калі мы былі ў падзямеллі, там таксама, як цяпер у чырвоным касцёле, алтарнай частцы, вось гэтыя аркады, два ярусы, таксама той касцёл меў такія ярусы ў падвальным такім, там былі пахавальні. Менавіта яго прадзедаў, які ён перенёс, бо руйнаванне было, это все на курган. У Савічы. Ён адтуль забраў, бо былі пустыя гэтыя выламаныя, ну, пахавальні, як пасля ўжо і ў Савічах. І паглядзіце экуменічна, што будуе, дапамагае пабудаваць і сінагогу клецку, таксама мячэць, як я ўжо ўспамінаў, што мае дачыненне, бо Абу-Бекір Шабанович на сустрэчы 625 год, як мусульманы былі тут, вы былі на гэтай юбілейнай сустрэчы, дзе прыватна Шабанович, Абу-Бекір мне асведчыў і гаварыў, што Вайніловіча мы маем дакумент,
як ён хадайнічаў, каб мы займелі зноў месца для пабудовы тут мечеці на гэтых Мінску. морях. У Мінску. У 200 метрах от моего дома. Я хочу показать сядзібу Вайніловічаў у Савічах, ад якога цяпер ад этой сядзібы нічога не засталося. Да, фундамент толькі. Вось, это з Наполеона Орды, які яшчэ, вот, бачыце, намаляваў гэты вось так маёнтак яго. Так. Да, вот под номером 95. А увогуле хочу, дорогие люди, вам сказать, что я про Вайніловіча писал и вот у этой своей книжце. Это «Магия многоцветного экрана». И вот у книжцы, якая вышла у минулому 23-м году, великий материал. Книга теперь во всех книжных крамах Минска и Беларуси. «Тайны богемного водоворота», хоть вас не засмучивая, это такая светская назва, але тут великий материал, який называется «Моя свеча у иконы Эдварда Слуги Божьего». Набудьте эту книгу, яна досить танна каштуе, и прочитайте там, может, нават больше, чем мы сегодня с вами так згадываем про это. И нам еще довелося сустрэцца со старым человеком у Савічах, некто, здаецца, Віктор Тамашевскі, які показывал, вось гэта склеп, дзе захоўваліся сыры, леднік, дзе захоўваліся сыры, якія прыгатавала яго, ну, там это сыроварня якая ці што. Вось, кажа, тут. А вось тут стаяў дом, у якім жылі настаўнікі. Гэта было літаральна побач вось з гэтым маёнткам, з этой сядзібай, дзе жылі самі Вайніловічы. Настаўнікі жылі просто побач, і там таксама была школа. Ён показываў, гэты чалавек Тамашевскі показываў гэтае, нават гэтае месца. Так памятаем, бо калі мы, дзякуючы раёўскай школе, перед Раёўкаю, гэта недалёка Савіч, Копель, Слуцк, Клецк, это сэрца Вайніловіча, можна сказаць. І калі мы ездзілі там в Савічы, дык яшчэ былі нават вялікія, як вам сказаць, фундаменты палацу. Ну, не палац, ён, як мы размаўлялі перад перадачай, што гледзячы на орды замалёўкі, што, ну, сярэдні палацык, такі, я бы назваў двор Вайніловічу. Паглядзіце, які ўзнёслы чалавек, дзеяч, сапраўды, ну, в розных напрамках, мы аб гэтым яшчэ будзем вспамінаць, і дэпутат, і як выбарны суддзя, там, так, і ордэнаў колькі ў яго, да? І сапраўды дапамагае людзям. І таксама, што як ездзіць па розных краінах, глядзіць і так далее. То есть ён не ўкладываў якісь такі лоск, блеск, ну, такой велічы свайго двара, а мог бы пабудаваць, паглядзіце, які пабудаваў чырвоны касцёл, а які бы двор пабудаваў палац. Таму вось гэтая разумная сціпласць, то есть дастойна, все функцыянуе дастаткова. Ось, Олександр Матвеевич, вы узгадали про чырвоны касцёл. Мы ж уже говорили у папярэдніх наших беседах, что уже не стало дзяцей, уже не трэба не трэба было багацця на пасах Алёне, не трэба было грошай на навучэнне сына Сымона. Куды ж было, ну, здабытак гэты?
И вот что он пишет в своих воспоминах. «Я решил совершить искупительную жертву, построить храм в честь своих умерших детей Симона и Алены, выбрав для этого Минск, город, в котором я больше всего делал что-то для людей». Опять-таки для людей. И 3 минских костела тогда не умещали уже людей, верников, Так, які, так. да, уже тесно было. И тады что? И он так само пишет. Прошение губернатору Минска Трубецкому, и той посылая ему вот такой отказ. Необходимо найти место у Минску. Для строения составить план, разработать проект, подсчитать смету и найти место. И единственное пригодное – пустая городская площадь на углу улиц Петербургской и Коломенской, занятых ныне под дровяной склад. Значит, вот это был просто пустырь. Але месца якое, глядзіце, там вось дзе цяпер вуліца Мяснікова, гэта нізіна, і туды далей, туды, значыцца, да стадыёна таксама нізіна, а чырвоны касцёл, дзе і дом урада, да, гэта на ўзвышшу. Это было такое... Войнилович, депутат Да, в Царском ён Совете, займаецца... паспрабуй Трубецкому отказать такому человеку. Да. Это звертався... Ось. Ну и вось, Минская дума 23 кастрычника 1903 года постановила отвести под строительство костела площадь земли в аренду на 99 лет, это значит с 1903 года 99, это будет, значит, 2002 год. На 99 лет по 4 копейки за квадратную сажень. Вот цена. Ну, слушайте, где теперь ты копейки, где тая сажень, а и святыня стоит. Хочу завершить таким нашим розважанням. Ви почули, шановні, що он, вот Шпадар Владимир зачитав, Войнилович постановив покаяние, перепрошення Бога побудувати храм. І поглядите, яка була светлая душа, светлая постать. И все равно ніж прошение, покаяние, перепрошення Бога за все, що моє я зробив не так. Розумієте, накольки, що він, як перед смертю пише, що я ніколи нікого не унизив, не покривдив, нікого ніколи. І ось такі слова знову виказує. Тому возьмем гэта до серця наших, і нехай гэтая сустрэча дапаможа нам яшчэ больш духоўна наблизиться до Эдварда Войниловича. Шчасці вам Божа, шановныя сёстры і браты, ласки Божай, Божьего благословения вам, вашим семьям и всему нашему народу. Примите Божие благословение. Благословение Бога Всемогутного, Отца і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсьоди. Амен.